Ці ведаеце вы гісторыю аднаго з самых старажытных гадзіннікаў Еўропы, які знаходзіцца ў нашым горадзе Гродна? Вежавы гадзіннік фарнага касцёла ў Гродні адзін са старажытнейшых гадзіннікаў, што захаваліся і функцыянуюць не толькі ў Беларусі, але і на тэрыторыі Еўропы. Першая згадка пра вежавы гадзіннік у Гродні зафіксавана ў актах гродзенскія прывілеі за 1496 год. І ўжо ў тых актах гэты гадзіннік характарызаваўся як дапатопны, а значыць вельмі стары. Праўдападобна, што першапачаткова гадзіннік знаходзіўся на вежы гарадской ратушы на рыначнай плошчы. Цяпер гэта савецкая плошча. Пасля зруйнавання ратушы ў час акупацыі Гродна войскамі цара Алексея Міхайлавіча ў сярэдзіне 16 стагоддзя быў адноўлены на сабраныя гараджанамі грошы і ўстаноўлены на вежы езуіцкага драўлянага калегіума. Пасля ўзвядзення мураваных касцёла святога Францішка Ксаверыя, цяперашні фарнай, і калегіума быў перанесены на вежу касцёла. Мадэль храма, на адной з вежаў якога бачны круглы цыферблат з 2 стрэлкамі, захавана ў роспісу кангрэгацкай капліцы фарнага касцёла, другая чвэрць 18 стагоддзя. У 19-м, пачатку 20-го стагоддзя гадзіннік з'яўляўся гарадскім і утрымліваўся на сродкі магістрата. Царскімі ўладамі не надавалася належнай увагі механізму гадзінніка, што прывяло да выхаду з ладу механізму бою чвэрцяў. Да 1864 года майстру было даручана утрымліваць гадзіннік у належным стане. Варта звярнуць увагу на тое, што даваенныя цыферблаты былі ўжо квадратнымі. Гэта відаць, у прыватнасці, на гравюрах Напалеона Орды. Доўгія гады па іх звяраў час увесь горад. Шмат разоў гадзіннік спыняўся, затым зноў запускаўся. Наўмысна спыняўся ход механізму толькі ў тыя дні, калі гараджан спасцігала агульнае гора. Старажылы ўспаміналі, што ў знак усеагульнай жалобы гадзіннік быў спынены ў дзень смерці любімай гарадзенцамі пісьменніцы Элізы Ажэшкі. Падчас акупацыі Гродна кайзераўскімі войскамі 1915-1919 гады у Нямецчыну былі вывезены 3 гадзінныя званы. У 1922 годзе былі дэмантаваны цыферблаты. Пасля вызвалення ад акупацыі пачаўся працэс аднаўлення механізму, але працы спыніліся з-за пачатку Другой сусветнай вайны. Толькі ў 1989 годзе квадратныя цыферблаты былі заменены круглымі, менавіта такімі, якімі яны былі першапачаткова. Гадзіннік быў усталяваны ў вежы фарнага касцёла і зноў пачаў адмяраць час. Пасля рэстаўрацыі ў 1995 годзе аказалася, што некаторыя настолькі ўнікальныя гадзіннікавыя механізмы вырабляліся ажно ў 13-14 стагоддзях. Больш падрабязна з гісторыяй старажытнейшага вежавага гадзінніка Еўропы вы можаце пазнаёміцца ў аддзеле краязнаўства Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага.